Украінскія дроны атакавалі склады Wildberries под Москвой. Гэты расійскі маркетплейс стаў адной з самых папулярных пляцовак для беларусаў, а пад Менскам кампанія будуе адзін з найбуйнейшых лагістычных цэнтраў. Украіна ўзмацняе мяжу з Беларусію і стварае так званую кіл-зону на выпадак магчымага нападу. У беларускіх медычных універсітэтах падаюць прахадныя балы і не хапае абітурыентаў. Неафіцыйны тэлеграм-канал Лукашэнкі публікаваў відэо з яго прысягі 32 гады таму, прыбраўшы бел-чырвона-белы сцяг. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соус. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 20 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Украінскія дроны ударылі па складах Wildberries у Расіі. Нам на ВБ. Украіна ўвяла санкцыі супраць гандлёвай пляцоўкі за дапамогу ў вайне. Праз маркетплейс прадаюць вайсковую форму, сродкі сувязі, теплавізары, а таксама камплектуючыя для дронаў. Сейчас горит склад ВБ, на котором у меня товаров на кучу миллионов. Горит наши товары в Wildberries. Электросталь – одна из самых главных складов. 2 склада. Электросталь и Котовск горит. Я не представляю, почему это происходит. Беларусь мае ўласную структуру Wildberries Buy, дзе беларусы могуць купляць тавары і замаўляць іх праз пункты выдачы. Wildberries з'яўляецца вельмі важнай гандлёвай пляцоўкай для Беларусі. Разам з Озонам яны кантралююць амаль 50% рынку электроннага гандлю ў Беларусі, прычым доля Wildberries яна большая. За мінулы год праз гэтую пляцоўку прадавалася тавараў ад беларускіх прадаўцоў на 4 мільярды беларускіх рублёў. У 2024 годзе гэта было 2,5 мільярды, то бок рост быў больш чым на 50%. Па дадзеных апытанняў амаль 85% беларусаў хоць адзін раз карысталіся вось гэтымі паслугамі там Wildberries. У мінулым годзе беларускае міністэрства гандлю уключыла Wildberries у спісак манапалістаў, таму што яны займаюць вельмі вялікую долю на беларускім рынку. І гэта даволі сумна тое, што вось расійскія гэтыя кампаніі яны выціскаюць беларускія кампаніі, там вось, напрыклад, беларускі куфар. І гэта паказвае небяспеку таго, калі вы робіце стаўку на бізнес чужой краіны і прытым бізнес ваюючай краіны. Wildberries завяршае будаўніцтва лагістычнага цэнтру ў індустрыяльным парку Вялікі камень пад Менскам. Плошча цэнтру каля 140 тысяч квадратных метраў. Ён зможа апрацоўваць да 1,5 мільёнаў тавараў у дзень і адначасова захоўваць больш за 50 мільёнаў адзінак прадукцыі. Гэты цэнтр ён у траўні ўжо пачаў тэставую працу. Я мяркую, што няма там ніякай вялікай пагрозы таго, што Украіна вось пачне біць па лагістычнаму цэнтру Wildberries у Беларусі. Украіна абазначыла, а Мадзяр Броўдзі казаў, што на тэрыторыі Беларусі ёсць 500 цэлей. Па-першае, я мяркую, што Wildberries не стаіць у прыярытэтных гэтых цэлях. І калі Украіна да гэтага часу не біла па тэрыторыі Беларусі, малыя шансы, што яна пачне біць па тэрыторыі Беларусі менавіта з лагістычных цэнтраў Wildberries. Калі ўжо пачне біць, то, пэўна, будзе шукаць нейкія ўсё ж такі іншыя цэлі. Тым часам Украіна ўзмацняе абарону на мяжы з Беларусію, стварае так званую кіл-зону. Тэрыторыю, дзе ў выпадку нападу перамяшчэнне праціўніка будзе максімальна небяспечным. Як паведаміла Дзяржаўная памежная служба Украіны, на мяжы ўжо пабудаваныя супрацьтанкавыя равы, шматузроўневыя загароды з калючага дроту і бетонныя зубы цмока. Сітуацыю кантралююць з дапамогай дронаў, у тым ліку ударных. Тут він дивиться, що йому робити. Там він чує FPV, і він починає залазити. Тут така ерунда, в нього провалюються ноги, і тепер достати себе хаотичними рухами, бо він же ж боїться FPV. Він не зможе. Украінскія памежнікі кажуць, што рыхтуюцца да магчымага наступу з беларускай тэрыторыі. Эскаляцыя вайны Расіі стварае палітычны дыскамфорт для афіцыйнага Менску, лічыць палітычны аглядальнік Свабоды Валер Карбалевіч. Такі варыянт, як выкарыстанне Беларусі дзеля эскаляцыі, ён, мне падаецца, стаіць у парадку дня Крэмля, накуль на якім месцы невядома. І ўрэшце цяпер Украіна памянялася.
І цяпер тое, што было ў 2022 годзе, калі напад з тэрыторыі Беларусі быў беспакараны для Беларусі, цяпер такога не будзе. Цяпер любыя спробы з тэрыторыі Беларусі неяк нашкодзяць Украіне, атрымаюць вельмі жорсткі адказ, і які гэта будзе адказ, можна паглядзець, што робіцца з нафтаперапрацоўчымі заводамі на тэрыторыі Расіі. Таму з усіх бакоў эскаляцыя для афіцыйнага Менску неспрыяльная, некамфортна, і пакуль выйсця з гэтай сітуацыі афіцыйны Менск не бачыць. 32 гады таму 20 ліпеня 1994 году Александр Лукашенко прынёс прысягу ў якасці першага прэзідэнта незалежнай Беларусі. Клянуся служыць народу Рэспублікі Беларусь, выконваць Канстытуцыю і законы Рэспублікі Беларусь. Інаўгурацыя праходзіла пад бел-чырвона-белым сцягам і на трыбуне з пагоняй. Сёння неафіцыйны тэлеграм-канал Лукашэнкі паўпершага апублікаваў відэо прысягі, але скадраваў гэта такім чынам, што на відэо не бачны бел-чырвона-белы сцяг. Мы ж вам пакажам фрагмент арыгінальнага відэо. Беларусь добрасумленна выконваць ускладзеныя на мяне высокія абавязкі. Сёння ў Вільні насупраць амбасады Беларусі ў Літве былы палітвязень Максім Знак прыбраў плякат са сваім партрэтам, які правісеў там больш за год. На плякаце быў заклік спыніць катаванне адваката Максіма Знака, які знаходзіўся ў той час у зняволенні без сувязі са знешнім светам. Гэты плакат важна сняць, таму што я ўжо, дзякуй Богу, вольны. Есть шмат тых, хто яшчэ застаюцца, і трэба прыцягваць увагу да іх найперш. Я думаю, што замест там павінны павесіць плакат, які будзе датычыцца ўсіх палітвязняў. Я ўдзячны, што гэта нагадывала пра тое, што я быў, але, на жаль, у нас... Я думаю, што калі палічыць усіх, то каля 1000 яшчэ тых, хто знаходзіцца альбо ўжо ў месцах зняволення, альбо чакае гэтага СІЗА, і трэба з імі штосьці рабіць. Таму я ўжо все, гэта можна ўжо знішчаць, і будзем працаваць далей. У большасці медычных універсітэтаў Беларусі колькасць абітурыентаў на шэраг спецыяльнасцяў была роўная альбо нават меншая за колькасць месцаў, а конкурс аказаўся мінімальным. Перад уступнай кампаніяй улады абмежавалі платнае навучанне ў медычных універсітэтах, павялічылі колькасць мэтавага набору, каб вырашыць праблему дэфіцыту медыкаў. У выніку на фармацэўтычным факультэце Беларускага медычнага універсітэту прахадны уступны бал знізіўся амаль на 100 пунктаў. Год таму было 381, сёлета 283 балы. А ў Віцебскім дзяржаўным медычным універсітэце на лячэбны факультэт сёлета дастаткова набраць каля 240 балаў, а на педыятрычны толькі 185 балаў. На некаторыя спецыяльнасці колькасць заяваў абітурыентаў была меншай за колькасць бюджэтных месцаў. Калі у нас уже універсітэты радуюцца, што хоць хтосьці прыйшоў і паступіў, у іх атрымаўся конкурс, гэта ўжо відавочны прызнак кадравага крызісу. Паглядзім, што будзе з медычнымі каледжамі, бо там сітуацыя будзе горшая, і выглядае, што пабачым просто цалкам недахоп, і будуць браць тых, хто просто прыйшоў. Калі у нас на лекар уже паступаць просто ты, калі ты хочаш, прыхадзі, мы тебе залічым, гэта просто катастрофа. Тая палітыка, якую яны здзейснялі, тое, што павялічылі тэрмін адпрацоўкі і бралі платнае навучанне, гэта просто ператварае, што абітурыенты будуць шукаць либо іншыя прафесіі, либо просто дзяржаць за рубеж ад мінуючы беларускія войны. Калі ты хочаш працаваць там лекарам у Нямеччыне, ты паедзеш працаваць адразу вучыцца ў Нямеччыне. Ідэя будзе горш, лекараў будзе менш, а патрэбнасць у іх будзе зарастаць лікам таго, што там у нас старае вельмі хутка насельніцтва. Таму як гэта вырашаць, у цякучай сітуацыі гэта выбраць проста амаль немагчыма. І гэта будзе працэс, чтобы проста гэта преадалець, за десяткі гадоў, можа нават больш. Паводле розных ацэнак, пасля 2020 году з Беларусі з'ехалі больш за 10 тысяч медычных работнікаў. Дакладнай афіцыйнай статыстыкі няма, але цяпер у краіне адкрытай каля 3000 вакансій для лекараў і больш за 2000 вакансій для сярэдняга медычнага персаналу. Беларускі, расійскі і украінскі журналіст, крытык Лукашэнкі і Пуціна Павел Шарамет загінуў ад выбуху ў цэнтры Кіева 10 гадоў таму, 20 ліпеня 2016 году. Расследаванне яго смерці не завершанае дагэтуль.
З падрабязнасцямі Ганна Ермакович. З 92-го году Павел Шарамет працаваў на беларускай дзяржаўнай тэлевізіі, вёў папулярную аўтарскую праграму «Праспект», быў адным з самых вядомых журналістаў краіны. Але пасля канчатковага ўсталявання ўлады Александра Лукашэнкі у 95-м годзе праграму «Праспект» закрылі. У хуткім часе Павел пачаў працаваць у беларускім бюро расійскага каналу ОРТ, сёння першы канал. У 97-м годзе Павел Шарамет разам з аператарам Змітром Завадскім зрабілі сюжэт, які стаў для іх лёсавызначальным. Дэманстратыўна на камеру яны перайшлі мяжу з Літвой, паказаўшы такім чынам яе дзіравасць. Рэакцыяй уладаў Беларусі былі арышт, суд і 2 гады пазбаўлення волі з адтэрміноўкай на год. Ягонага вызвалення ў Лукашэнкі публічна патрабаваў Барыс Ельцын. Пасля 14-го году і да самай смерці Павел Шарамет жыў і працаваў ва ўкраіне. Той самай ліпенскай раніцай 16-го году Павел, як звычайна, выйшаў з дому і сеў у машыну, каб даехаць на працу. Праз некалькі метраў ад дому машына выбухнула. У першыя дні пасля смерці Шарамета ў інтэрнэце з'явіліся відэа з меркаваным мінаваннем аўтамабіля. На іх былі бачныя як мінімум 2 асобы – мужчына і жанчына. Гэта ўсё, што на сёння дакладна вядома афіцыйнаму следству. Прэпарат Аземпік і яго аналогі называюць рэвалюцыяй у лячэнні тлусцення. Яны дапамагаюць людзям істотна зніжаць вагу, але могуць мець пабочныя эфекты, а пасля адмены кілаграмы нярэдка вяртаюцца. На гісторыі Ганны Матуляк, якая за год схуднела з 98 до 72 кілаграмаў, разбіраемся, каму патрэбныя такія лекі, як яны працуюць і ці давядзецца прымаць іх всё жыццё. В этой теме всегда очень много стыда. И когда я начала делиться в соцсетях о том, что да, я приняла решение, я худею с препаратом, огромное количество людей мне писали в личку о том, что они тоже это делают, но не признаются даже своим знакомым, потому что очень стыдно. Пра прэпараты для пахудання апошнім часам гавораць ва ўсім свеце. Нядаўна да гэтай тэмы нечакана далучылася і імя Александра Лукашэнкі. Паводле The Wall Street Journal падчас сустрэчы са спецпрадстаўніком США Джонам Коулам ён пацікавіўся, як таму ўдалося схуднець. Выданне сцвярджае, што Коул адказаў, і ён выкарыстоўваў амерыканскі прэпарат Zepbound і нават перадаў Лукашэнку брашуру вытворцы. Ці пачаў Лукашэнка прымаць такія прэпараты, невядома, але апошнім часам ён сапраўды выглядае схуднелым. Як бы там ні было, гісторыя зноў прыцягнула ўвагу да лекаў, якія ўжо называюць рэвалюцыяй у барацьбе з атлусценнем. Сярод тых, хто яго прымае, Ганна Матуляк. За год яна схуднела з 98 до 72 кілаграмаў. На яе гісторыі разбіраемся, як працуюць Аземпік, Вегаві і Мунджара, каму гэтыя прэпараты сапраўды патрэбныя і якія рызыкі яны могуць хаваць. Цалкам відэагісторыю пра тое, як Аземпік змяняе цела і жыццё, глядзіце на асноўным канале Свабоды. Сёння 45 гадоў адзначае Зміцер Дашкевіч, беларускі палітык, былы палітвязень, колішні лідар маладога фронту, заснавальнік майстэрні «Цесляры». За сваю палітычную грамадскую дзейнасць Зміцер правёў у турмах Беларусі шмат гадоў. Дашкевіч вядомы як абаронца беларускай мовы, незалежнасці Беларусі і курапатаў. Пасля вызвалення ў снежні 2025 году і выдварэння з Беларусі Зміцер змог за мяжой уз'яднацца з сям'ёй, жонкай Настай Дашкевіч і 4 дзецьмі. Гэта былі навіны 20 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартай даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.